Кнігі без літар на камунікат.орг. Не раз у жыцці грамадства людзей здараецца так, што пад уплывам нейкіх жыццёвых складанасцяў, матэрыяльных патрэбаў яны вымушаныя пакінуць свой родны кут і паехаць на чужыну, як кажуць, за хлебам. І вось шматразова ў гісторыі беларусаў таксама былі сітуацыі, калі галеча альбо недастатак былі прычынаю працяглых вандровак, працяглай эміграцыі. Не інакш было ў міжваенныя гады, у 20-е і 30-е гады мінулага стагоддзя, калі тысячы жыхароў Палесся, Наваградчыны, Віленшчыны былі вымушаны шукаць лепшай долі, лепшага жыцця альбо проста кавалка хлеба на эміграцыі. Сёння гаворка пойдзе пра тое, як беларускія сяляне выязджалі за працаю у суседнія краіны, такія як Латвія і Эстонія. Так склалася, што у міжваенны час заходнебеларуская вёска перажывала сапраўды значны сацыяльны і гаспадарчы крызіс. Не хапала працы на вёсцы. Вельмі шмат людзей мусіла жыць у галечы, у недастатку, працаваць час ад часу, не мець сталай працы, альбо ўвогуле частка была пазбаўлена працы. Таму у гэтых абставінах адзінае, што заставалася, альбо тое нешматлікае, што заставалася, гэта шукаць сабе лепшай долі на чужыне. Людзі выязджалі у той час у Аргентыну, у Парагвай, у Бразілію, у Паўночную Амерыку, альбо у Бельгію ці Францыю. Але значная частка выязджала таксама і вось у краіны балтыйскія, як я ўжо назваў, у Латвію і Эстонію, дзе сітуацыя гаспадарчая склалася цалкам інакш. Калі заходнебеларуская вёска мела шмат ахвотных, каб працаваць, але той працы не магла атрымаць, то у прыбалтыйскіх рэспубліках сітуацыя была адваротная. Не было каму працаваць. Былі месцы працы, але не было жадаючых. Чаму так склалася? Мы не будзем зараз пра гэта казаць, гэта вельмі складаны перыяд, вельмі складаная з'ява сацыяльна-эканамічнага характару. Найбольш не хапала работнікаў у сельскай гаспадарцы. Трэба адзначыць, што прыбалтыйскія рэспублікі, такія як Латвія і Эстонія, гэта былі краіны, якія пераважна утрымліваліся з сельскай гаспадаркі. Асноўная маса прадуктаў, якая ішла на экспарт, гэта была сельскагаспадарчая прадукцыя. І дзяржава латвійская, эстонская рабілі ўсё магчымае, каб падтрымаць адпаведны ўзровень сельскай гаспадаркі. А як яго можна было пратрымаць, калі адсутнічала дастатковая колькасць работнікаў? І вось у гэтых абставінах натуральнай крыніцай папаўнення сельскагаспадарчых работнікаў былі менавіта жыхары суседняй Польшчы, а першую чаргу жыхары заходняй Беларусі і той яе часткі, якая была высунута найбольш на поўнач, Віленшчына. Чаму там? Таму што там было блізка, там існавала мяжа з Латвіяй, а калі бліжэй, то і зручней, і танней таксама. Міжваенная польская дзяржава спрыяла гэтай эміграцыі, захвочвала сваіх грамадзян, каб яны эмігравалі,
калі не маюць працы дома, то прынамсі могуць яе атрымаць за мяжою, а потым карысці з гэтага будуць мець і эмігранты, але таксама і дзяржава, паколькі тыя ашчаднасці, тыя грошы заробленыя, яны потым дасылаліся дадому, правда. Таму палітыка была, як мы кажам, праэміграцыйная, садзейнічала эміграцыйнаму руху у Латвію і Эстонію. Калі казаць пра юрыдычныя падставы гэтай эміграцыі, то яны былі створаны яшчэ напрыканцы 20-х гадоў, 27-м годзе, 28-м, калі былі прыняты адпаведныя юрыдычныя рэгуляцыі, быў прыняты закон аб эміграцыі, які акрэсліваў менавіта яе характар, яе мэты, ствараў адпаведныя юрыдычныя падставы. У сваю чаргу такія ж крокі зрабіла і латвійская дзяржава, каб захвоціць польскіх сельскагаспадарчых работнікаў, эмігрантаў да сябе, каб яны прыехалі, таксама была створана, падрыхтавана адпаведная заканадаўчая база. І вось, дзякуючы гэтаму, ужо напрыканцы 20-х гадоў, калі казаць дакладна, то гэта 1928 год, першая партыя сельскагаспадарчых сезонных работнікаў з заходняй Беларусі вырушыла на працу у Латвію. Латвія сталася першай сярод прыбалтыйскіх рэспублік, якая адчыніла свой рынок працы для іншаземных работнікаў, у першую чаргу для работнікаў з Польшчы. 28 год запачаткаваў эміграцыйны рух. У пазнейшыя гады гэты рух развіваўся, і штогод прыбывала жадаючых, каб паехаць у Латвію на працу. Латвія у пэўны момант сталася марай малазямельных альбо беззямельных сялян з Браслаўшчыны, Свянцяншчыны, Пастаўшчыны, Глыбоччыны альбо Дзіснейшчыны. Кожны марыў пра тое, каб туды паехаць, папрацаваць, прывезці грошы і вярнуцца да хаты. Вярнуцца да хаты ўжо замажнейшым, чым выязджаў. Гэта сапраўды быў вельмі прывабны кавалак хлеба для многіх, вельмі многіх жыхароў Віленшчыны. Эміграцыя павялічвалася з кожным годам. Калі ў 28-м годзе туды паехала працаваць толькі некалькі сот чалавек, гэта быў такі эксперымент своеасаблівы, то ўжо ў наступныя гады колькасць эмігрантаў трэба лічыць у тысячах. Напрыканцы 30-х гадоў, у 37-м годзе, эміграцыя ўжо налічвала некалькі дзесяткаў тысяч чалавек, якія туды паехалі. Да канца міжваеннага перыяду, гэта значыць да 39-го года, да верасня 39-го года, паводле падлікаў тагачасных польскіх дзяржаўных устаноў, якія займаліся менавіта эміграцыйнай палітыкай, на тэрыторыі Латвіі знаходзілася не менш як 40 тысяч грамадзян Польшчы, сезонных сельскагаспадарчых работнікаў. Агулам на працягу 11 гадоў з 28 па 39 год у Латвію выехала каля 100 тысяч. Каля 100 тысяч работнікаў з міжваеннай Польшчы. Трэба адзначыць, што асноўную масу, 3/4 усіх, складалі жыхары Віленшчыны і Наваградчыны. Што абумоўлівала вялікі адсотак прадстаўнікоў менавіта гэтых рэгіёнаў сярод работнікаў у Латвіі? Блізкасць, як я ўжо адзначаў, блізкасць мяжы, зручна і танна было першую чаргу і для дзяржавы, і для удзельнікаў гэтага эміграцыйнага руху паехаць менавіта у Латвію. Таму асноўная рэкрутацыя
адбывалася менавіта на Наваградчыне і на Віленшчыне. Тыя работнікі, якія выязджалі, іх залічвалі да сезонных работнікаў. Гэта была сезонная эміграцыя. Чым яна адрознівалася ад так званай сталай эміграцыі? Тым, што тыя, хто выязджаў у межах сталай эміграцыі, ён выязджаў і ўжо не вяртаўся. Выязджаў там на сталае месца жыхарства. Альбо вельмі на працяглы час. Тым часам сезонная эміграцыя характэрная чым? Ёй уласціва в першую чаргу сезоннасць. Асноўная маса выязджала на сезон, пасля чаго працавала там і вярталася. Сезон працы распачынаўся увесну, дзесьці ў красавіку, лічылася, што ў сярэдзіне красавіка, і доўжыўся да сярэдзіны лістапада. Увесну пачыналіся засевы, пачыналася угнойванне глебы, потым улетку і восенню адбываліся ўжо жніва, збор вось гэтых плёнаў. Пасля гэтага працы фактычна на вёсцы не было, альбо было вельмі мала, і таму эмігранты вярталіся да хаты. Такім чынам, сезонны сельскагаспадарчы работнік падпісваў такі кантракт працоўны, дзе акрэслівалася, што ён будзе працаваць на працягу сезона. Гэта значыць ад сярэдзіны красавіка да сярэдзіны лістапада, пасля чаго зноўку вернецца да хаты. Але што трэба адзначыць, што з цягам часу гэта сезонная эміграцыя пачынае набываць своеасаблівыя рысы эміграцыі сталай. Гэта значыць, што больш і больш эмігрантаў пачалі разглядаць выезд у Латвію як не часовы выезд, а такі сталы. Была такая магчымасць, пасля таго, як скончыўся працоўны кантракт, напрыканцы летняга сезону, недзе восенню, можна было заключыць чарговы кантракт. Чарговы кантракт на зімовы сезон. Безумоўна, за працу ўзімку, якой было менш, плацілі менш грошаў, але, тым не менш, для некаторых работнікаў, эмігрантаў, гэта была досыць прывабная форма працы. Былі такія сітуацыі, калі, напрыклад, работнік скончываў свой сезон, працаваў, потым скончываў гэты сезон і заключваў кантракт на наступны летні сезон. Такім чынам вяртаўся да хаты з грашыма на некалькі зімовых месяцаў, зімаваў у хаце, фактычна нічога не рабіў у гэты час, апекаваўся блізкімі, а потым, праз некалькі месяцаў, калі надыходзіла вясна, зноўку вяртаўся ў Латвію, паколькі меў кантракт ужо падпісаны, меў працадаўцу, які пагадзіўся яго прыняць чарговы раз. І вось гэта з'ява, яна сведчыць пра тое, што эміграцыя сезонная пераўтваралася ў так званую эміграцыю сталую альбо паўсталую, напалову сталую. Калі яшчэ людзі не вызначыліся, ці будуць там стала ці не, але ўжо стаялі адной нагой у Латвіі. Акрамя Латвіі, таксама рынак працы для польскіх грамадзян адчыніла і Эстонія. У Эстоніі сітуацыя была падобная вельмі да сітуацыі гаспадарчай у Латвіі, там таксама не хапала работнікаў, там таксама існавала вялікае запатрабаванне на сельскагаспадарчую працоўную сілу, танную, што трэба адзначыць сілу, і таму Эстонія адчыніла свой рынок. Праўда, зрабіла гэта значна пазней, чым Латвія. Калі ў Латвію, як мы бачым, ужо пачалі людзі ў 28 годзе выязджаць, то ў Эстонію гэта другая палова 30-х гадоў, гэта недзе 37 год, калі ўжо туды пачынаюць выязджаць першыя работнікі, першыя партыі. Зноўку ж на пачатку ўсё гэта разглядалася ў межах нейкага своеасаблівага эксперыменту, выязджала некалькі сот сялян, потым наступны год ужо больш, ну і ўрэшце рэшт, калі казаць пра колькасны склад
эмігрантаў працоўных з заходняй Беларусі ў Эстонію, то яна налічвалася недзе каля 5000 чалавек. Агулам на працягу вось некалькіх гадоў у другой паловіне 30-х 5000 жыхароў заходняй Беларусі працавала ў сельскай гаспадарцы Эстоніі. Тут трэба сказаць, што большасць гэтых людзей складалі жыхары Віленшчыны і таксама Наваградчыны. Фактычна нідзе больш не праводзіўся набор, не праводзілася так званая рэкрутацыя работнікаў. Чаму? Таму што было блізка, так як у выпадку з Латвіі, лічылася, што лепш будзе і па такіх эканамічных меркаваннях, лепш будзе, калі менавіта набор будзе ажыццяўляцца сярод жыхароў Наваградчыны і Віленшчыны. Такім чынам, кажучы пра рэгіянальнае паходжанне эмігрантаў рабочых як у Эстоніі, так і ў Латвіі, трэба сказаць, што гэта былі ў асноўным людзі з такіх паветаў, як Пастаўскі, Дзісненскі, Свянцянскі, Браслаўскі, Валожанскі, Маладэчанскі, Вілейскі, Стаўпецкі. Вось гэта была асноўная маса, яны складалі стрыжань гэтых эмігрантаў. Што не значыць, што не былі людзі з іншых мясцін, безумоўна, былі эмігранты з усёй міжваеннай Польшчы, нават з поўдня і з заходніх ваколіц краіны, але яны складалі нязначны адсотак у параўнанні вось з эмігрантамі з Віленшчыны і Наваградчыны. Яны складалі, яшчэ раз падкрэслю, гэта паўтару стрыжань той эміграцыі, і таму можна і цалкам лічыць па праву заходнебеларускай, таму што менавіта жыхары гэтага рэгіёну пераважалі у колькасным сэнсе. Як адбывалася ўвогуле сама рэкрутацыя, як адбываўся вось гэты ўвесь эміграцыйны рух? Ён не адбываўся стыхійна. Трэба сказаць, што, як мы ўжо адзначалі на пачатку, існавалі юрыдычныя падставы, а гэта значыць, што краіна займалася, рэгулявала гэты працэс, займалася наборам, магла ўплываць на колькасны склад, на якасны склад эмігрантаў. Вось фактычна ў практыцы гэта ажыццяўлялася так. Калі прыходзіў час працы сельскагаспадарчай, то заключалася дамова. Кожны год, дзесьці на пачатку года, заключалася дамова польска-латвійская, пазней таксама, калі Эстонія далучылася да гэтага працэсу, то таксама польска-эстонская такая дамова. Гэту дамову з аднаго боку падпісвалі адпаведныя польскія органы, а з другога боку падпісвалі розныя прадстаўніцтвы, якія адказвалі за развіццё сельскай гаспадаркі з боку прыбалтыйскіх краін. На падставе гэтай дамовы вызначалася колькасць эмігрантаў, колькі ж іх будзе, гэтых работнікаў. Латвійскі бок, эстонскі тут прадстаўлялі сваё запатрабаванне на эмігрантаў, колькі, напрыклад, ці іх мае быць 5000, ці 10 000, ці больш, ці менш. Таксама існавалі пэўныя прэрагатывы, што тычыцца полавай прыкметы. Трэба сказаць, што і ў выпадку Эстоніі, і ў выпадку Латвіі націск рабіўся на тое, каб гэта былі жанчыны. Праца жанчын у сельскай гаспадарцы была значна больш запатрабавана у Латвіі і Эстоніі, чым мужчын. І таму кожны раз вось эстонскі бок альбо латвійскі бок падкрэслівалі тое, што мы хочам, каб гэта былі ў першую чаргу жанчыны, маладыя жанчыны, працаздольныя жанчыны, якія здольныя выконваць усялякія сельскагаспадарчыя працы. І вось канчаткова рашэнне прымалася пасля ўзгаднення гэта з польскім бокам. Польскі бок намагаўся неяк раўнаважыць гэтыя адносіны паміж мужчынамі і жанчынамі. Чаму? Таму што ў краіне было шмат беспрацоўных не толькі жанчын, але таксама і мужчын. І, канешне, польскаму боку залежала на тым, каб туды ехалі не толькі жанчыны, але таксама і мужчыны мелі магчымасць паехаць і там нешта зарабіць. Дык вось канчаткова, калі ўжо вызначаліся гэтыя нормы колькасныя і якасныя, то прымалася канчатковае рашэнне адносна таго, дзе будзе адбывацца набор кандыдатаў на выезд
у Латвію і Эстонію. І, як я ўжо адзначаў, у большасці выпадкаў гэта была Наваградчына і Віленшчына. Рабіліся абвесткі у прэсе мясцовай, рабіліся абвесткі праз мясцовую адміністрацыю, про гміны, староствы павятовыя, адпаведна распаўсюджвалі інфармацыю сярод жыхароў, шукалі ахвотных, і такім чынам вызначалі дзень, дату, калі будзе адбывацца гэты набор. Ну і такім чынам кандыдаты, тыя, хто хацеў выехаць, павінны былі з'явіцца, адбыць такую кароткую размову з удзелам прадстаўнікоў таксама латвійскага і эстонскага бакоў. Ахвотнікаў было вельмі шмат. Трэба сказаць, што была іншая праблема, быў іншы клопат, што рабіць з тымі, хто хацеў ехаць, а па нейкіх прычынах ім трэба было адмовіць, так, па прычынах здароўя, напрыклад, бо стан здароўя браўся пад увагу тут у першую чаргу. Канешне ж, усе і мужчыны, і жанчыны мелі прайсці праз такую адпаведную лекарскую камісію, якая, ну, звычайна, гэта быў павятовы лекар, які выдаваў такое пасведчанне, што, напрыклад, жанчына не з'яўляецца цяжарнай, што жанчына не хворая на ніякія хваробы, так, і можа працаваць. Так, ну і падобна таксама пасведчанні выдаваліся ў выпадку мужчын. І вось калі як бы не было ніякіх перашкод, ніякіх засцярог да здароўя, то тут, ну, безумоўна, чым кіраваліся гэтыя камісіі, якія вырашалі, паедзе чалавек ці не паедзе, гэта, ну, у першую чаргу запатрабаваннем. Калі патрэбна было законтрактаваць, напрыклад, толькі 5 000, а ў сапраўднасці было іх больш, ну, то частцы трэба было адмовіць. І трэба сказаць, што частцы адмаўлялі. Гэта дзейнічала на людзей такім чынам, што яны проста чакалі яшчэ год і намагаліся трапіць туды, у Латвію альбо Эстонію ўжо праз год, калі адбываўся наступны набор. Што трэба сказаць, што вось такая сітуацыя, калі частка людзей не трапіла у лік тых, каго законтрактавалі, то гэта прывяло да таго, што, напрыклад, мела месца эміграцыя нелегальная. Нелегальная эміграцыя, гэта значыць, што частка эмігрантаў проста, ну, людзей страціла надзею легальна трапіць на працу. Прыйшлі адзін год, іх не ўзялі, другі год таксама не ўзялі, ну, то яны раззлаваліся, так, уласна кажучы, і вырашылі проста самастойна паехаць. Так, асабліва гэта было распаўсюджана на Браслаўшчыне і на Свінцяншчыне. Браслаўскі павет, Свінцянскі павет, гэта вось тыя паветы памежныя, якія знаходзіліся там далёка на поўначы. Да Латвіі было вельмі недалёка, таму дастаткова было толькі нейкім чынам перайсці мяжу, знайсці адпаведнага працадаўца, уладкавацца там і працаваць. І такая з'ява была вельмі пашыраная. Трэба сказаць, што, ну, паводле падлікаў тагачасных улад, некалькі тысяч чалавек ахоплівала вось гэта нелегальная міграцыя, калі людзі пераходзілі мяжу, часамі іх затрымоўвалі, часамі, напрыклад, памежная варта іх затрымоўвала, некаторыя потым атрымоўвалі пэўныя кары за гэта, кіравалі іх у вязніцу, напрыклад, на некалькі месяцаў, альбо пад хатні нагляд, так званы хатні арышт, альбо проста, ну, яны ўцякалі і працавалі бесперашкодна. Адзінай заганай гэтай працы нелегальнай было тое, што, канешне, яны, паколькі працавалі нелегальна, без кантракту, то фактычна не карысталіся ніякай аховай, сацыяльная ахова ніякая на іх не распаўсюджвалася. Яны зараблялі звычайна менш, чым тыя, хто працавалі паводле кантракту. Яны фактычна былі зданыя на ласку і неласку гаспадара, працадаўцы свайго. Так, калі там узнікаў нейкі канфлікт, то не маглі пайсці са скаргай, сказаць, што вось там нечым я незадаволены. Трэба было альбо з гэтым пагадзіцца са сваім лёсам, так, альбо проста сыходзіць і шукаць сабе нейкага новага гаспадара, нейкага новага працадаўцу. Вось гэта як бы быў такі, безумоўна, мінус загана, і загана для тых людзей, так, калі глядзець з пункту гледжання матэрыяльных інтарэсаў тых, хто вырашаўся на такі
варыянт, на такую магчымасць эміграцыі, нелегальнай эміграцыі. Ну а ўсе астатнія, безумоўна, хто выязджаў, працаваў афіцыйна, працаваў паводле кантракту, яны не былі так кінуты на волю лёсу. Так, імі апекаваліся адпаведныя службы, адпаведныя органы. Напрыклад, з латвійскага боку гэта была, пачынаючы сярэдзіны 30-х гадоў, латвійская сельскагаспадарчая палата, такі ж адпаведнік існаваў у Эстоніі, была эстонская сельскагаспадарчая палата, якая была адказная за працаўладкаванне гэтых людзей. Яна таксама сачыла за іх пэўным дабрабытам. Так, калі ўзнікалі нейкія канфлікты, то менавіта туды, у гэту сельскагаспадарчую палату, належала звяртацца са скаргамі на сваіх працадаўцаў. З іншага боку яшчэ была адна магчымасць апекі, гэта польская дыпламатычная служба, консульствы. Консульствы былі, тут даводзіцца казаць пра 3 консульствы на тэрыторыі 2 прыбалтыйскіх рэспублік. Гэта было консульства ў Рызе, консульства ў Дзвінску альбо ў Даўгаўпілсе і таксама консульства ў Таліне, так, якое апекавалася сельскагаспадарчымі работнікамі ў Эстоніі. А першыя 2, безумоўна, адказвалі за тых эмігрантаў, якія выехалі на працу ў Латвію. І вось у гэтыя консульствы належала звяртацца, эмігранты гэта рабілі. Калі глядзіш дакументацыю, праглядаеш архіў, напрыклад, рыскага консульства, то бачыш, што на працягу года некалькі тысяч скаргаў, лістоў рознага характару накіроўвалася ў консульства. Асноўная маса скаргаў тычылася незадаволенасці, нейкіх канфліктаў, якія ўзнікалі паміж працадаўцам і работнікам. У большасці выпадкаў гэта былі нейкія нараканні на неадпаведныя умовы працы, на тое, што працадаўца не забяспечыў адпаведных жыллёвых умоваў, неадпаведнае харчаванне. Вось такога кшталту скаргі яны колькасна пераважалі. Былі выпадкі, але не шматлікія, калі там, напрыклад, работнікі накіроўвалі ў бок сваіх працадаўцаў такія цяжкія абвінавачванні у нейкіх фізічных здзеках альбо маральных здзеках. Гэта здаралася значна радзей. Трэба сказаць, што ў большасці выпадкаў праводзілася своеасаблівае следства, як латвійская сельскагаспадарчая палата, так і консульства таксама рабіла пэўныя захады дзеля таго, каб высветліць сітуацыю. Выязджалі на месца, напрыклад, консульскія супрацоўнікі, наведвалі тыя гаспадаркі, дзе працавалі польскія работнікі, з імі праводзілася размова, таксама адбывалася размова з працадаўцам, каб высветліць сітуацыю, хто вінаваты і як яе вырашыць так з карысцю як для аднаго, так і для другога боку. Па-рознаму вынікі гэтага былі розныя. Трэба сказаць, што і прычыны не заўсёды былі абгрунтаваныя, прычыны вось гэтых скаргаў. Работнікі ў асноўнай сваёй масе гэта былі людзі малаадукаваныя, гэта былі звычайныя сяляне. Большасць з іх, калі не большасць, то значная частка з іх, гэта былі людзі непісьменныя, якія не ўмелі нават пісаць і чытаць. І гэта ўсё ускладняла пэўныя адносіны з працадаўцамі. Гэта стварала з аднаго боку магчымасць нейкіх там канфліктаў, так, нейкіх непаразуменняў. З другога боку, калі ўжо гэтыя канфлікты ўзнікалі, то вось гэтыя сяляне малаадукаваныя, яны мелі вельмі абмежаваныя магчымасці, каб неяк абараняць свае правы. Напрыклад, звярнуцца ў тое ж консульства, гэта трэба напісаць ліст, гэта трэба ведаць, гэта трэба мець адпаведную інфармацыю, валодаць нейкімі звесткамі. А гэта в большасці сваёй, як я сказаў, былі людзі, якія паколькі былі непісьменнымі, паколькі былі малаадукаванымі, то іх гэтыя рэчы мала цікавілі. І вельмі часта яны проста пагаджаліся з лёсам, нават калі парушаліся іхныя правы, то яны не квапіліся іх абараняць. А з іншага боку былі сітуацыі, калі скаргі, тыя, хто складаў скаргі, яны таксама не мелі рацыі. Яны там вінавацілі
звінавацілі сваіх латвійскіх, эстонскіх працадаўцаў тым, што яны там, напрыклад, даюць ім неадпаведнае харчаванне. Але гэта не вынікала з нейкай кепскай волі, што гэта вось гэтыя латвійскія сяляне ці эстонскія так свядома гэта рабілі. Не, тут, ведаеце, былі розніцы, пэўныя культурныя розніцы, пэўныя цывілізаваныя розніцы. Так, ну, безумоўна, людзі харчаваліся інакш у заходняй Беларусі, інакш у Латвіі альбо Эстоніі. Праца, таксама рэжым працы вось вельмі часта быў прычынай нейкіх такіх непаразуменняў паміж работнікамі і працадаўцамі. І, канешне, рэжым працы таксама быў іншы. Так, што трэба сказаць, падкрэсліць, што латвійскія і эстонскія працадаўцы гэта пераважна былі сяляне. Гэта не былі нейкія там, ведаеце, буйныя землеўладальнікі. Гэта былі сяляне, якія валодалі не такой вялікай колькасцю зямлі. І яны былі вельмі патрабавальнымі, вельмі сумленна працавалі на зямлі, вельмі патрабавальнымі былі ў дачыненні да сябе і таксама чакалі ад работнікаў іншаземных, што яны таксама будуць працаваць на такім жа ўзроўні, як гэта робіць і гаспадар. Ну і вось некаторыя проста як бы такога тэмпа працы, гэтага рэжыму працы не прытрымліваліся, можа, у сябе ў дома, у сваіх уласных гаспадарках прызвычаіліся трошкі да іншай працы, па-іншаму яна была арганізавана, і вось гэта стварала пэўныя патэнцыяльныя канфлікты. Але трэба сказаць, так падсумоўваючы як бы становішча работнікаў сельскагаспадарчых і падсумоўваючы таксама іх адносіны з гаспадарамі, трэба сказаць, што ўсё ж такі, нягледзячы на нейкія скаргі, у большасці выпадкаў усё было добра, у большасці выпадкаў людзі працавалі, латвійскія і эстонскія працадаўцы былі задаволены наогул працай сваіх іншаземных работнікаў, вельмі іх хвалілі. Ну і пра гэта сведчыць таксама вось той момант, што падпісвалі з імі кантракты, новыя кантракты, падаўжалі гэтыя кантракты, так, некаторых пакідалі на зіму, з іншымі падпісвалі кантракт на наступны год. Гэта не належала да рэдкасці. Гэта не было на той час нечым надзвычайным. Так, то гэта сведчыць пра тое, што ўсё ж адносіны былі вельмі добрымі. У асноўнай сваёй большасці сельскагаспадарчыя работнікі заходняй Беларусі складаліся з жанчын. Гэта былі маладыя дзяўчаты у гадах ад 18 до 25 гадоў. Здараліся, канешне, выпадкі, калі былі старэйшыя, але іх было менш значна. Выязджалі людзі чаму? Таму што, ну, як я ўжо казаў, не было працы дома. У выпадку дзяўчат вельмі часта падавалася прычына пасаг. Дзяўчаты вельмі ахвотна ехалі за пасагам, так, каб зарабіць грошы, прыехаць, вярнуцца да хаты, набыць сабе пасаг і такім чынам далей ўжо уладкаваць сабе неяк і сваё асабістае таксама жыццё. Таму гэта прычына падавалася вось вельмі часта, калі пыталіся маладых дзяўчын, чаму яны едуць, чым кіруецца, то вось яны кажуць, што няма магчымасці дома зарабіць на гэты пасаг і трэба ехаць у Латвію альбо Эстонію. Ці людзі былі задаволены гэтай працай? Ну, у сваёй большасці так, бо інакш бы не выязджалі, правда, Хоць, калі наглядзець больш глобальна, з такой шырэйшай перспектывы на вынікі гэтай эміграцыі, то, конечно, яна не вырашала праблемы людзей. Яна не вырашала як бы яна не ліквідоўвала той галечы, якая існавала у вёсцы. І калі казаць у далейшай перспектыве, па-ранейшаму не знікала патрэба выязджаць да хаты, не выязджаць з хаты. Па-ранейшаму патрэбна было ехаць на эміграцыю, каб нешта зарабіць. Таму усе гэта ведалі. Так, усе гэта ведалі, і таксама кіраўніцтва дзяржавы польскай гэта ведала. Но усе гэта разглядалі эміграцыю як такое меншае зло. Як, што ж, пакуль маем крызіс, няма іншых сродкаў, каб яго вырашыць, то няхай едуць, няхай працуюць, але наогул гэта з'ява, яна такая мае больш адмоўных бокоў, чым
станоўчых, таму што вось найбольш на што наракала мясцовая адміністрацыя, мясцовыя ўлады, на што жаліліся, гэта першую чаргу на тое, што некаторыя мігранты пачыналі разглядаць гэту сезонную міграцыю як мэту свайго жыцця. Яны вось зараблялі пэўныя грошы, прывозілі гэтыя грошы да хаты, але іх праядалі, не інвеставалі ў іх у нешта там буйное, правда, не забяспечвалі сабе там будучыні, толькі іх праядалі гэтыя грошы на працягу некалькіх зімовых месяцаў, потым вярталіся зноў, выязджалі зноўку на эміграцыю, зноўку там працавалі, і вось як бы гэта стварала пэўную такую пагрозу, як бы такую пэўную шкоду несла, і у гаспадарчым сэнсе не давала ніякага, канешне ж, развіцця. Але вось калі глядзім на гэта з ніжэйшага ўзроўню, з ўзроўню мікра такога пабытовага, то, канешне ж, людзі былі задаволеныя, тыя малазямельныя ці беззямельныя сяляне, якія не мелі магчымасці тут дома зарабіць на той жа пасаг, то для іх гэта давала нейкую, такую палёгку. Калі не перспектыву стварала нейкую жыццёвую, то давала прынамсі нейкую палёгку, і на нейкі час яны маглі функцыянаваць. Вось вельмі цікавая такая з'ява, чым жылі ўвогуле эмігранты з заходняй Беларусі, чым яны там, акрамя таго, што працавалі, цяжка працавалі, чым яны там займаліся, так, все ж таки, жыццё не складаецца толькі з працы, так, ёсць яшчэ нядзеля, ёсць свята, ёсць нейкі час вольны для сябе, і пра гэта таксама захаваліся адпаведныя крыніцы, ёсць даволі багата матэрыялу, якія сведчаць пра тое, што рабілі, як бавілі вольны час сельскагаспадарчыя работнікі з заходняй Беларусі. Тут трэба адзначыць, што было шмат станоўчых такіх бакоў, так, шмат такіх цікавых момантаў, але былі таксама і моманты вельмі прыкрыя, такія вельмі адмоўныя. Да тых станоўчых трэба залічыць першую чаргу тое, што людзі набывалі нейкі досвед. Па-першае, узровень сельскагаспадарчай культуры ў прыбалтыйскіх краінах быў значна вышэйшы, чым у заходняй Беларусі, і гэта, канешне, было бачна. Гэта бачылі сяляне, якія прыязджалі ў тую ж Латвію, і былі пад уражаннем таго, як добра зарганізавана гаспадарка сярэднестатыстычнага латыйскага селяніна. І вось некаторыя моманты з гэтай гаспадаркі яны намагаліся запазычваць. Напрыклад, калі чытаеш польскіх публіцыстаў міжваеннага перыяду, то яны адзначалі, што ў тых мясцовасцях, дзе назіраўся асабліва вялікі ўзровень эміграцыі, былі пэўныя змены ў арганізацыі, напрыклад, жніва. Раней людзі, сяляне, карысталіся сярпамі, такім, як бы карысталіся архаічным такім спосабам жалі жыта сярпамі. А пасля таго, як паехалі, частка сялян паехала ў Латвію, вярнулася, прывезла новы звычай карыстацца касою. Так, гэта было хутчэй, гэта было зручней, гэта прыносіла лепшыя эфекты, правда. І вось такія моманты былі, так, як бы некаторыя сяляне запазычвалі ад латышоў, ад эстонцаў пэўныя такія звычаі, пэўныя, узбагачвалі уласны свой досвед. Можа, гэта не было такой масавай з'явай, таму што, напрыклад, мясцовыя польскія ўлады чакалі ад сялян, што яны будуць прывозіць новы досвед, новыя тэхналогіі і будуць іх потым выкарыстоўваць ва ўласнай гаспадарцы. То такой масавай з'явы гэта не мела. Але, тым не менш, як мы бачым, вось пэўныя змены ўсё ж адбываліся. Калі казаць пра адмоўныя нейкія рысы гэтай эміграцыі, то трэба сказаць, што знаходжанне на эміграцыі маладых людзей, маладых сялян, малаадукаваных, яшчэ раз падкрэслю, сялян, выклікала пэўныя змены ў іх паводзінах. Так, пэўныя змены ў іх паводзінах, у тым ліку і маральныя паводзіны. Вось на што вельмі часта звярталася ўвага, што былі вельмі частыя такія выпадкі змен маральных паводзінаў, што праяўлялася вельмі часта у такой з'яве, як нешлюбныя дзеці. Нешлюбныя дзеці, гэта з'ява была даволі вялікая, даволі значная, яна была заўважальная, яе заўважалі ўсе, і мясцовае грамадства, і таксама і мясцовыя польскія ўлады.
тагачасныя даследчыкі, тагачасныя публіцысты звярталі ўвагу на тое, што у памежных раёнах, напрыклад, на Свянчаншчыне альбо Браслаўшчыне назіраецца такі своеасаблівы прырост насельніцтва. Прырост насельніцтва гэта значыць, калі маладыя дзяўчаты, работніцы выязджалі у Латвію самі, а вярталіся альбо з нажычонымі і дзецьмі, альбо без нажычоных, але абавязкова з немаўляцьмі, з немаўлем на руках. Так? Таму гэта з'ява была вельмі пашыраная да той ступені, што сталася праблемай таксама фінансавай. Першапачаткова тыя дзеткі, якія прыходзілі на свет у выніку такіх часовых выпадковых рамансаў, яны апекаваліся консульствам. Консульства забяспечвала грашыма тыя самотныя маткі, і немаўляці звычайна забяспечвалася месца ў прытулках, у такіх такіх дзіцячых садках на тэрыторыі Латвіі. Але потым аказалася, што гэта з'ява вельмі каштоўная, што шмат грошай трэба на гэта ўтрыманне, і проста польскія ўлады зарганізавалі такі масавае такое вяртанне гэтых нешлюбных дзяцей. Маткам давалася магчымасць двухтыднёвага адпачынку, каб завесці сваё дзіця да хаты, там яго нейкім чынам уладкаваць, там не ведаю, альбо звычайна гэта было так, што гэтымі дзецьмі займаліся маткі, сёстры, старэйшыя альбо малодшыя, так, і потым матка вярталася спакойна і магла далей працаваць, зарабляць, так як гэта рабіла да гэтага. Так, колькі было вось гэтых нешлюбных дзяцей, нам цяжка зараз сазначыць, але дакладна лік быў на сотні. І таму былі нават арганізаваныя такія транспарты, каб іх сабраць усіх у адным цягніку, і гэтыя ўсе маткі з дзецьмі, і каб яны вярталіся да хаты і там пакідалі свае дзеці, альбо проста кідалі працу, так, і апекаваліся сваімі дзецьмі, таму што вынік быў такі, што вельмі часта самотныя маткі проста аддавалі іх у прытулак, гэтыя дзеткі, яны сам жылі сваім жыццём, а маткі на гэта не звярталі ўвагі. Былі сітуацыі таксама, цяжка казаць, наколькі знаходжанне эмігрантаў паўплывала на змены крымінагеннай сітуацыі у прыбалтыйскіх краінах, але даволі часта былі выпадкі, калі даходзіла да розных злачынстваў, такіх дробных злачынстваў. Звычайна ўсё гэта не выходзіла па-за межы той эміграцыйнай грамады. Звычайна, калі нехта некага абрабаваў, ці нехта некага пабіў, ці, не дай Божа, забіў, то гэта адбывалася паміж самімі эмігрантамі. Што, канешне, было заўважальна з боку, таксама гэта ўсё грамадства бачыла, але пераважна усе гэтыя, так бы мовіць, разборкі яны тычаліся ўласнага асяроддзя. Калі казаць пра адмоўныя з'явы, пра змены у паводзінах, маральных паводзінах людзей, то трэба адзначыць, што таксама такой вельмі распаўсюджанай з'явай былі выпадкі, калі эмігранты выязджалі у Латвію альбо ў Эстонію і проста зрывалі усялякія кантакты, усялякую сувязь са сваёй сям'ёй, са сваімі сваякамі, што горш не высылалі ім ніякіх сродкаў, ніякіх грошай, таму што паводле кантракту яны мусілі гэтыя грошы перасылаць у краіну, мусілі перасылаць да хаты, і гэтымі сродкамі маглі карыстацца іх хатнія. Так, напрыклад, калі муж паехаў, то жонка, калі там паехала дачка, то, напрыклад, маці альбо бацька мелі магчымасць карыстацца гэтымі грашыма. Так вось, у шэрагу выпадкаў было так, што проста маладыя мігранты забываліся пра сваіх хатніх, якіх пакінулі без грошаў, без сродкаў да існавання, і жылі сваім жыццём. І вось сведчаннем гэтага былі шматлікія скаргі, якія складалі сем'і, бацькі альбо жонкі, гэтыя скаргі, якія дасылаліся потым у консульства, напрыклад, у консульства ў Рыгу альбо ў Даўгапілс, і там потым ўжо консульства павінна было
вырашаць гэта пытанне, павінна было нейкім чынам прымусіць гэтага работніка, каб ён усё ж такі пачаў кантактавацца з сям'ёй, каб ён пачаў усё ж такі грошы гэтыя высылаць да хаты. Я, можа, каб не быць галаслоўным, прывяду тут адзін цікавы прыклад адной эмігранткі з Пастаўшчыны, якая напісала напрыканцы 30-х гадоў такі ліст у консульства ў Рыгу, і вось яна піша, у Латвіі знаходзіцца мой муж. З нашага шлюбу мы маем дачушку, якой зараз 7 гадоў. Мой муж працуе ў Латвіі, зарабляе грошы, але не высылае гэтых грошай мне, а толькі іншым прадстаўнікам сваёй сям'і. А я тым часам жыву ў галечы і недастатку. Мой муж, працуючы ў Латвіі, пэўна, даўно ўжо знайшоў сабе іншую жанчыну, а пра мяне ўжо забыўся. Мой муж мае 5 гектараў зямлі, а дзякуючы майму пасагу атрымаў яшчэ 10. Маючы столькі зямлі, не павінен быў ехаць у Латвію і дзе нічога не робіць, толькі псуецца маральна. У сувязі з гэтым вельмі прашу консула, каб ён выдаліў майго мужа з Латвіі і прымусіў яго плаціць аліменты на ўтрыманне маё і ўтрыманне маёй дачушкі. Вось, бачыце, і такія выпадкі былі шматлікія, гэта не быў адзінкавы нейкі такі выпадак. Гэта сведчыць пра тое, што была праблема, была сапраўды гэта такая з'ява, гэта з'ява абмяркоўвалася нават на самым вышэйшым узроўні. Калі была падпісана ў 1938 годзе, у восенню 1938 году эміграцыйная дамова паміж Латвіяй і Польшчай, а таксама паміж Эстоніяй і Польшчай, то там таксама вось быў такі параграф, які тычыўся абавязку высылання грошай эмігрантамі да хаты. Такім чынам, ствараліся пэўныя юрыдычныя нормы, якія б дазвалялі іх прымусіць да гэтага. Ну што ж, эміграцыя працягвалася да канца фактычна міжваеннага перыяду. Яе спыніла толькі Другая сусветная вайна, калі ў верасні 1939-га Нямецчына і пазней Савецкі Саюз атакавалі Польшчу, то ўжо, канешне, не было гаворкі пра ніякую далейшую эміграцыю. Што тут заслугоўвае на ўвагу, дык гэта далейшы лёс тых эмігрантаў, якіх вайна застала ў Латвіі і Эстоніі. Я нагадаю, што паводле падлікаў польскага боку у Латвіі тады знаходзілася ў 1939 годзе не менш як 40 000 польскіх эмігрантаў сельскагаспадарчых сезонных работнікаў, а ў Эстоніі толькі 5 000. Дык вось пасля 1939 года гэтыя людзі былі вымушаны акрэсліцца, былі вымушаны прыняць рашэнне, ці застацца назаўжды за мяжой у гэтых прыбалтыйскіх краінах, ці вяртацца да хаты. Частка з іх вярнулася да хаты. Гэта былі бедныя людзі, яны адзінае, пра што марылі, гэта пра тое, каб мець зямлю і працу, і таму многія з іх паддаваліся савецкай агітацыі, якая праводзілася пры дапамозе савецкіх дыпламатычных прадстаўніцтваў у Прыбалтыцы. Частка з іх паверыла гэтай прапагандзе, і яны думалі, што сітуацыя ў іх на бацькаўшчыне змянілася, таму вельмі ахвотна вярталіся да хаты. Таксама захаваліся вельмі цікавыя сведчанні пра тое, як натоўпы гэтых людзей проста пераязджалі мяжу, і везлі з сабой нейкі дабытак, тое, што яны зарабілі, равары, асабліва равары карысталіся вялікай папулярнасцю сярод эмігрантаў. Кожны, асабліва мужчына, эмігрант, які працаваў хаця б год у Латвіі, то меў за гонар прывезці адтуль ровар, бо гэта было вельмі істотна. Равары, патэфоны, праўда, прасы нейкія, вось такія прылады, не тое, што праца, але прылады таксама такія, якія на вёсцы лічыліся нават люксусовымі. Ровар, безумоўна, належаў да праявы такога люксусу вясковага. Дык вось частка вярнулася, але частка засталася назаўжды у Латвіі альбо Эстоніі. Гэтыя людзі знайшлі потым сабе працу не абавязкова ў сельскай гаспадарцы, некаторыя мусілі нейкім чынам перакваліфікавацца, некаторыя стварылі свае сем'і. Што вельмі цікавае, што, канешне, як сем'і ствараліся, бо былі выпадкі, калі сапраўды
эмігранты жаніліся паміж сабою. Напрыклад, хлапец там паходзіў, не ведаю, з Пастаўшчыны, а жанчына дзяўчына з Браслаўшчыны, вось яны пазнаёміліся, бо працавалі ў аднаго гаспадара і пабраліся і, напрыклад, засталіся там назаўсёды жыць. А былі выпадкі, калі жаніліся з мясцовымі. Значна часцей дзяўчаты выходзілі за мясцовых латышоў. Здараліся сітуацыі наадварот, калі латышы пабіраліся з дзяўчатамі, але гэта было радзей. Вось, тым не менш, як бы такія сем'і мяшаныя ствараліся, і яны таксама як бы з'яўляліся такім напамінам своеасаблівым пра гэту эміграцыю, нават тады, калі яна спынілася. Так, нават ужо пасля 39-го года гэтыя людзі, якія мелі сем'і, якія пабраліся, то яны ўжо засталіся назаўсёды, і потым як бы вось, крышку паўплывалі на змены такога краявіду культурніцкага того рэгіёну, дзе яны працавалі. На заканчэнне я б хацеў звярнуць увагу яшчэ на адзін момант, куды найчасцей выязджалі, у якую частку менавіта, калі казаць пра Латвію, то ў якую частку краіны. Найчасцей выязджалі ў так званую Балтыцкую Латвію, гэта значыць на тэрыторыю Курляндыі альбо Ліфляндыі. Значна менш было работнікаў у паўднёвай Латвіі, вельмі мала іх было ў Латгаліі. Чаму ў Латгаліі? Таму што Латгалія традыцыйна лічылася такім найменш развітым рэгіёнам менавіта ў гаспадарчым, сацыяльна-эканамічным сэнсе, і там нават больш таго, там мясцовыя латгальскія сяляне былі вымушаны ехаць у так званую Балтыцкую Латвію на працу, а не кажучы ўжо пра тое, каб яшчэ наймаць замежных работнікаў, напрыклад, з Польшчы. Таму як бы у Латгаліі было небагата гэтых работнікаў, асноўная маса працавала дзесьці там вось у Курляндыі, у Ліфляндыі, у тых найбольш развітых у гаспадарчым сэнсе рэгіёнах міжваеннай латвійскай дзяржавы. Грамадства латвійскае як глядзела на гэтых людзей таксама па-рознаму. Тут трэба сказаць, што звярнуць увагу на два бакі: на стаўленне звычайных грамадзян і на стаўленне палітыкаў, палітычных, напрыклад, сіл, палітычных партыяў. Палітычная сцэна у прыбалтыйскіх краінах была падзелена, былі прыхільнікі эміграцыі, а былі людзі, якія ставіліся варожа да гэтай эміграцыі, лічылі гэту з'яву вельмі шкоднай для гаспадаркі, таму вельмі часта выказваліся адумоўна наконт эмігрантаў. Але нават яны усведамлялі, што без гэтай эміграцыі, без гэтых рабочых рук гаспадарка, сельская гаспадарка не будзе развівацца так, як яна павінна развівацца. Каб яе ўтрымаць на належным узроўні, абавязкова трэба запрашаць як бы звонку з-за мяжы гэтых сельскагаспадарчых работнікаў. Таму, як паглядзіш на як бы палітыку Латвіі эміграцыйную ў дачыненні да сельскагаспадарчых работнікаў з Польшчы, то тут можна пабачыць такія частыя дэкларацыі таго, што гэта шкодна, мы не павінны гэтага рабіць, а з іншага боку кожны год як бы запрашалі штораз больш, таму што толькі гэта забяспечвала дынамічнае развіццё сельскай гаспадаркі, што было вельмі важна для агульнага гаспадарчага развіцця ўсёй краіны. Тая розніца, цывілізацыйная розніца ў паводзінах паміж мясцовым насельніцтвам і эмігрантамі, яна была відавочная. Таму, канешне, нічога дзіўнага, што вельмі часта эмігранты так прадстаўляліся у такім уяўленні мясцовых жыхароў, з'яўляліся такімі трошкі як бы людзьмі, якія вось там бедныя, так горшапранутыя і патрабуюць так дапамогі. Так гэта вызначала ў значнай ступені вось стаўленне многіх. Былі выпадкі таксама, калі эмігранты рабіліся такімі героямі альбо удзельнікамі, мімавольнымі удзельнікамі нейкіх там карыкатур, нейкіх, правда, анекдотаў, вось так бы мовіць, там, правда, што, канешне, ў тых абставінах было непазбежнае. Так, вось гэта, у гэтым выпадку мы маем дачыненне з такім яскравым прыкладам культурнага кантрасту, так, культурных узаемадачыненняў розных груп.
Так як я сказаў, пасля вайны 39 год, пасля пачатку вайны 39 год фактычна стаўся канцом гэтай эміграцыі. Пасля 39 году гэтыя выезды ўжо былі немагчымыя, таму што змянілася агульная палітычная сітуацыя ў рэгіёне. Вось, тым не менш, эміграцыя з заходняй Беларусі ў Латвію і Эстонію, яна трывала запісалася ў памяць беларусаў, асабліва жыхароў вось тых рэгіёнаў, як Віленшчына альбо Наваградчына.